Сябры, добрый всем вечар. Штотыднёвы абзор падзей мінулага тыдня. Як правіла, ён тычыцца нашых дэмсілаў. Вось і як у апошні разы па суботах я са сваёй сувядоўцай Ксюшай Пляшковай. Ксюша, здароў. Яшчэ Вітання. адзін яшчэ Як справы? адзін тыдзень Ксюша перайшла на беларускую мову пераходзіць. Это, ведаеце, так любіць сказаць Лукашук, типа ён кажа ўсім, што я усіх, значыцца, на беларускую мову пераважу. Так, давайте глянем, а чаму нас глядзіць толькі адзін чалавек, незразумела. Я думаю, што усе сябры. Не, 19 зрителей, сори. Я думал, все поехали на тутаку, и мы будем сегодня с Ксюшей у одиноте. Ну что, як у тебя прошел тыдзень? Мяне супер. Як ты несла крыж свой? Цяжка, не вельмі? Што цяжка? Ну, цяжка было несці крыж апошні тыдзень, ці так, мне венцай? Нормально, як заўсёды. Нормально. Я з сябры вучуся на права катэгорыі С, ганял штодзень на мане шеститоннике по 2 гадзіны з інструктарам, не ведаю я там, і сварил сегодня варенье 2 литра, но давайте і вішнёвага. Давайте да падзей, которые здарыліся на гэтым тыдні, і якія мы будзем абмяркоўваць сёння. Ксюша, глядзі, калі ласка, на экран, я вывожу туды нашы скриншоты. Які файны скриншотик. Бачыш, да? Немного есть у нас затрымка. Так, да. Пачалася тутака. Вось, мы бачым на першым скрыне у нас гульня, дзе напісана «Перамога», а гульня у гонар Алеся Пушкіна. По-моему, гэта нейкае кашчунства троху пісаць пра перамогу, калі чалавек памёр. Вось. І ўвогуле мне хацелася бы запытаць, а што там навіны школа? У нас жа ёсць цудоўны офіс, нау і іншыя, хто якраз камунікуе з амерыканскім бокам, і нешта не чутна нічога пра Коула. Вось. Зато Светлана Георгиевна, relax and take it easy. Вось. Усе отдыхают на тутаке. А кто-то отдыхает за кратами. То есть ты лічыш, што гэта недарэчліва, да? Закідваць такія перамогі і гуляць на памяці мастака Алеся Пушкіна, якога замучылі в застенках лукашэнкаўскага гестапа. Ну, я з табой часткова згодны, і меня больш заўсёды как бы не то што турбуюць, а напінаюць шчаслівыя ліца, твары людзей, якія нейкім незразумелым чынам, дзеці чыноўнікаў, я маю зараз пад увагай Кучынскага, і у іх все добра, яны сябе смеюцца, делают конкурсы, прысвячаюць гэта Пушкіну. Вось, а між тым Алесь, Дзяніс зноўку арыштоўваюць па гаюну людзей. Вось дзяўчынку з Макран арыштавалі. Всё ў іх нармалёва. Усё ў іх нармалёва. Свята працягваецца, і гэта мне вельмі, дарэчы, нагадвае рэжым Лукашенка. То есть усё ў парадку, а ўсё і што? І ўсё ў нас празднікі. Вось тут такі. Слухай, а мне падаецца, што пачаўся славянскі базар, ці я памыляюся? Так, пытался славянский базар в Витебску, и там Денис Майданов ехал на БТР сегодня, укладней выступал на БТР у цэнтры Витебску, и это был нейкі жах. Мне вельмі сумна, потому что Витебск амаль не ровный. Денис Кучинский, Денис или Дудинский? Амаль. Денис Дудинский, ну я... А Дудинский некалі быў, выступаў, дарэчы, я была, можа, у 2012 годзе, і там на плошчы быў танны канцэрт зорак Еўрабачання нейкіх, і
Гэта было падчас славянскага базару, і тады, наколькі я памятаю, можа, Дудзінскі яго нават вёў. Нешта такое было. Ну, Дудзінскі же, да, ён ну, вёў з Раецкай, ён же быў там на пастой, ягоная праца была весці славянскі базар. А зараз, у прынцыпе, ён не прагадаў, ён зараз, я думаю, нават мае больш матэрыяльнага дастатку з Белсатам, чым калісьці там на нейкім там БТ. Окей, Конечно. то тады хачу падзяліцца адной із тэм, якая мяне асабіста цепанула. Я ж как бы заўсёды назіраю за Ксюш, знаешь, мне сказал сябра мой, кажа: слухай, Пятрухін, ну ты как бы ты реально там ну нормальны чэлік там, да, і сяброўка у тебя там зараз з'явілася там. Ну, незразумела, вы калі-небудзь будете ну, лупіць Лукашэнку, вы увесь час ну, увагу удзяляеце ну, дэмсілам. Ну, понятно, што яны як бы ну наш же галоўны вораг Лукашенко, і ведаеш, я з гэтым не магу не пагадзіцца, і мне так становіцца сорамна. Ну як гэта так? Ну насамрэч мы выходзім з табой ну кожнае дзяжурства, і мы просто бомбім. Ну, ведаеш, у меня есть такое как бы апраўданне, тое, што насамрэч яны нічым не лепей за рэжым, і толькі ў іх менш улады, і яны насамрэч не вырашаюць. А ўсё астатняе яны скапіравалі ў Лукашенка, і вось толькі што мы, дарэчы, размаўлялі пра гэтую тутаку, славянскі базар, у іх і все, і свята адзінакавыя, і уже там Светашэлтэр адкрывае, ездзіць там недзе свеціцца. Вось, у эфіры Еўрарадыё на мінулым тыдні у майго улюбёнага Змітра Лукашука, по-моему, у Лукашука, магчыма, я памыляюся, Анатоль Лебедька, значит, пахваліў Святлану, она ж выступила з заявай, што яна типа на выбары не пойдзе, што яна як бы не трымаецца. Я думаю, што яна лукавіць сінімі пальцамі за ручкі крэсла. Вось. І зараз я прапаную гэты выступ паслухаць, і мы яго ну крышачку абмяркуем, по-моему, минута 42. Калі я гляджу на беларускую палітыку, на асобу, то я прызнаю відавочны факт. Самы моцны прэтэндэнт гэта Святлана Ціхановская. І тут я хочу думаць інтарэсамі дзяржавы. Бо мы, калі зменіцца ўлада і будзе новая палітычная сістэма, часу у нас будзе не так шмат. І калі выбіраецца абсалютна новы чалавек, а магчыма, ён непрадказальны, таму што будзе папулізма хапаць, то першыя там месяцы ён будзе аглядваць свой кабінет, яшчэ першыя 2 гады будзе вывучаць, што за паўнамоцтвы. Ціхановская можа працаваць на наступны дзень. У яе ёсць вялікая перавага, у яе няма хваробы уладу, яна вельмі лёгка ад яе адмаўляецца, яна не будзе патрабаваць сабе да іншых паўнамоцтваў, забіраць там урада і парламента. І у яе пісная кніжка, дзе шмат прыватных тэлефонаў, па якіх яна можа званіць. І у яе сусветная вядомасць. Гэта тыя перавагі, якія відавочна няма ні ўводнага беларускага палітыка. Таму я прапанаваў бы тут ужо як эксперт, мы просто працягнулі гэтую дыскусію. Вось якая асоба нам патрэбна вот пад такія умовы. Ну і натуральна, што трэба думаць, як выкарыстоўваць патэнцыял Святланы Ціхановскай, за якой, дарэчы, за гэтыя 5 гадоў, калі яна выехала за межы Беларусі, за яе і не цягнецца шлейф ніякіх скандалаў. Вось калі яна ўжо папрацавала вось тут, пачынаючы Літва, зараз Варшава, па ўсёй Еўропе, па ўсім свеце. Гэта таксама вельмі важная якасць. Так вельмі падобна. І яшчэ пытанне ў чым, то можа нехта і працуе на рэжым, таму гэта
Мы закранаем тую павестку, якая на сёння актуальна, і нехта ж гэты бруд павінен, мне падаецца, вынасіць. Вось мы гэта і робім. Розніцы я не бачу. Казаць, што Ціханаўская вельмі ўплывовая, так Стоп, ну, стоп, стоп, Лукашенко стоп, таксама сори, кажуць, сори, яго сори, Ксюш, прыхлопа. извини, старый дед не включил звук, давай по новой. Значит, сябры, я задал Ксюше пытанне, прабачьте, калі ласка, старого деда, я просто, чтобы не двоился звук, отключил микрофон и потом забыл их включить. Ксюш, зачем Лебедько, человека, который отказывается публично, показывая, что какая она крутая, не любит, ей власть не нужна, зачем он ее уже как бы продает, что никто кроме нее, она уже ну, на наступный день сможет працаваць. Вось. А другой не, пока глядится. Такі Ну, цікавы гэта дзядзька. як Лукашенко у нас можа быць толькі прэзідэнтам, таму што у яго ёсць такі досвед быць прэзідэнтам. Таму у Ціханаўскай таксама ёсць гэта, як яна прыязджала ў Берн і казала: «Ой, як у вас вельмі цікава, я кожны раз прыязджаю, і кожны раз новыя твары». Мы такі, ну, працуе дэмакратыя, так? Новыя прэзідэнты кожны год. І вось яны думаюць, што ў іх ёсць нейкія кантакты, а нічога, што гэтыя кантакты устреваюць через год-два. І вось сёння яна сустракаецца з Макронам, але ж Макрон з ёй не сустракаецца зараз. Вось. А на наступны год Ле Пен будзе прэзідэнтам ці Эдуард Філіп. І як бы яна можа маць колькі угодна кантактаў, але ж кантакты працуюць толькі там, дзе ёсць карупцыя. Таму у мяне вельмі вялікае пытанне, аб чым кажа Лебедька, што яна там некаму можа патэлефанаваць, а што гэта дасць, калі беларусаў усё роўна у Беларусь дэпартуюць, напрыклад, ці пазбаўляюць міжнароднай аховы. Ну, я думаю, ввогуле, што Лябедзька меў пад увагай, што ў светы ёсць тэлефоны донараў у запісной кніжцы, і я думаю, што пакуль Светлана не растраціла, як казаў Мацкевіч, свой сімвалічны капітал да канца, пакуль яна яшчэ з'яўляецца беларускім брэндам, то такім людзям, як Лябедзька, Дабравольскі, вся вось гэтая АГПшная і іншая публіка, яна ім патрэбна для таго, каб жыць. Вось. І ну, ты ж сама павінна разумець, што яму трэба ж таксама і каб сын прыйшоў з тюрмы, не ў шэлтар пайшоў, а зарабіць яму, каб яго ўжо было жытло тут на захадзе за грошы падаткаплацельшчыкаў, которые выдаюць на беларускую справу, ён жа не можа сына. І хорошы бацька, малайчына. Но мне больш за ўсё спадабалася, што ён сказаў, то бок я яго вярнул увагу і хачу звярнуць увагу людзей, ну, потому что у беларусаў короткая памяць, да, і он кажа, што яна не замешана ў ніякіх скандалах. Вось первое, што мне прыходзіць у галаву, гэта гэтыя 15 000, которые далі КДБшнікі ёй. А мне першае, што прыходзіць у галаву, гэта план перамога. План перамога, Черная книга Беларуси, Зарецкая мне тоже сегодня, потом этот Сахащик, паспорт новой Беларуси. То бок, или Лебедька мае пад увагай, што калі, напрыклад, яна асабіста гэтага не... А это атачэнне яе. Яны дзейнічалі ад яе імя. І значыць, гэта ўсё... Але ж яна абірала гэтае атачэнне. Яго ж ніхто не прызначаў, кроме яе. Конечно, апроч яе і гэтых же Лябедзяк, яе дарадцаў, вось менавіта гэта. Так што, спадар Лябедзька, вы, канешне, можете з разумным тварам выдаваць, ну, нібыта разумныя рэчы. Просто нагадваю вам, што не все дуракі, так? На жаль, вы мяне заблакавалі, вам нельга пісаць, як усім вашым соратнікам, да, таму што вы не любіце, калі вам пішуць людзі, которые маюць іншую кропку гледжання на пытанне. Ну, просто памятайце, што мы ёсць і што мы супраць, і што мы маем на гэта права, каб быць супраць і выказваць сваю крытыку. І, дарэчы, хорошы камент. Мы ўсё памятаем. Так, все памятаем, интернет все памятае. Хороший коммент, салютуйте, давно не заходил.
так Света понимает, что никаких выборов не будет. Вот она на них и не пойдет. Ей хватит 2113 человек, ну, на наступный год, может, ей вогуле хватит 20 или 30, скажут. Ну, яны ж за мяне проголосовали, сябры. Ну, а мы двигаемся далей. Спадар Коуэлл с должности уходит ключевой переговорщик с Лукашенко, при котором были освобождены в том числе Бабарика, Колесникова и Беляцкий. Коул, Крис Смит. Что? Гэта калега Коула. Крис Смит уходзіць з пасады перагаворшчыка. Не Коул. Сори, да, Гэта... Крис Смит. Крис Смит, я просто смотрю, что Коул идет, там Тертель. Так, Ага. яны там усе разам, так. Гэта ключавы гулец у перамовах з Лукашенко, там вельмі цікава, што адбываецца. Ну, а что отбывается, на твой погляд? Чаму ён Я заходзіць? не ведаю, але вельмі цікава тое, што ніхто пра гэта не кажа. Нават я не бачыла, што нехта з нашых экспертаў ці іншых гасцёў Лукашука каментаваў нешта пра, што гэта нейкая значная падзея, але мне падаецца, што гэта падзея, таму што Лукашенко, наколькі я ведаю, гэта чалавек, які калі з кімсьці ўжо мае стасункі, ён вельмі цяжка супрацоўнічае з іншымі, таму для яго такі руцінны персанаж, як Крис Смит, які з ім 2 гады амаль ужо вёў перамовы, калі яго замяняюць, мне падаецца, што для Лукашэнкі гэта будзе зменіць у клімаце паміж США і Лукашенко. Я асабіста кажу Лукашенко, таму што гэта перамовы не з Беларусю, а з ім. Понятно. Зараз па ўсіх нашых сродках, нібыта сродках масавай інфармацыі разганяецца тэма, што значыць, беларускую ідэнтычнасць забіваюць, закрылі там нейкія крамы з нашай сімволікай. Вось. Ну, гэта, канешне, дрэнна, але, ну, напрыклад, маю ідэнтычнасць яны не забілі. Ну, нават калі б я быў бы там і рускамоўным, і сімвалы, гэта ўсё роўна. Я беларус, я люблю бульбу, я люблю нашы там азёра, я ведаю, хто я такі. І тым, што, значыць, фашысцкая ўлада зачыняе крамы, якія нагадваюць мне, хто я, ну, гэта не забойства ідэнтычнасці. Вы бачыце, якая ось хваля была беларушчыны пайшла пасля 20-го года, і я думаю, што, ну, а што ім рабіць? Яны баяцца ўсяго нацыянальнага, ну, гэта зусім... ну... Але ж я нагадаю, што тыя ж матчы перакладаюць на беларускую мову. Яшчэ сёння, напрыклад, бачыла навіну, што нейкая настаўніца збірае клас беларускамоўны, першы клас, хоча набраць нешта ў Беларусі. Адбываецца, людзі пераходзяць на беларускую мову, і мне падаецца, што беларуская мова нашмат істотней для захавання беларускай ідэнтычнасці, чым крамы нейкія. Беларусы ўсё роўна можна купіць вышыванку, праси Господі, але ў ЦУМе. Ну, сябры, і калі вам уж вельмі трэба ідэнтычнасць, я маю пад увагай тых, хто гэта разганяе, едьце на тутаку, Наста Базар, она зрабіла, вось бачыце, замяніла вершніка з мячом на, я не ведаю, то ли гэта, хто гэта жанчына, з яе як бы супольнасці ЛГБТ, ці то проста жанчына, незразумела, но цэннікі нармалёвыя, да, 25 еўра, 110 злотых, майкі, вот какой яна сядзіць, і 30 еўра. То бок, бачыце, камусьці наадварот гэта паспрыяла прыдумаць вось такую штуку. І, ну, я лічу, напрыклад, я пакупаў, памятаю, калі прыязджаў год таму ці 2 на Дзень волі, то я пакупаў за 50 злотых майку. Но, ну, за 50 злотых майку, а за 80 там ці 90 былі байкі. Я спадзяюся, што я не путаю. Ну, Наста малаточак, і я ўпэўнены, што яна робіць гэта не толькі для сябе, а яна абавязкова паможа палітзняволеным былым.
Таму што на кватэру-то і Конечно. точна хопіць уже 4 комнаты ў Варшаве, аплаціць і ўжо дапаможа людзям. Таму што, ну, яна сапраўды хорошая, жанчына і хорошая актывістка добрая такая. І, канешне, яе ўсе беларусы ведаюць і любяць. Ну, давай яшчэ тады пра тутаку і перайдзем у каментары. Байсол А там можа мы прадугледжвае. каментарыю паглядзім зараз? Да, давай скончым з Байсолам, з тваім любімым, і з маім Добра. таксама, і Так. будзем глядзець Так, у мяне каментары. ёсць пытанне. Вось можа нашы гледачы падкажуць мне, што адбываецца. Вось Байсол кажа, што яны жывуць на не ведаю, яны валантэры. Яны кажуць, што яны валантэры, што яны кожная капейка ідзе усе зборы людям. І вось цікава, што ў іх нейкія конкурсы, нейкія розыгрышы нешта, яны разыгрываюць там, я не памятаю дакладна, але нешта нападобе мерч і гэтак далей, нешта каштоўнае, што можна памацаць. І вось цікава, куль грошы. Вось, калі яны валантэры. Можа, што адкажам. Ты маеш пад увагай, што ты не ведаеш, што яны разыгрываюць, але ты ведаеш, што гэта мае нейкую цэну Ой, я такую? памятаю, што разыгрываюць, я магу паглядзець, Ладно, не пакуль трэба, будуць не трэба. каментары. Мне Я... сёння прыйшла інфа, што, значыць, абвесцілі збор, значыць, жанчыне, якая стучала КГБ, приехала в Беларусь, вот, и, значит, ей обвестил, а потом ее посадили и в этой партии вывезли в последней, да, в апошней. Вот, и там было видео, Что? скинули, я зашел на видео, я скажу шчыра, я ее просто не пазнаў. Магчыма, гэта яна, ніхто гэта не абвяргае, но я просто, ну, такога відавочнага, што гэта яна не было, это было перад эфірам, а я варенье варил. Короче, я поэтому и не разместил гэта. Вось, но я ведаю, што на Байсоле шмат збораў такіх туманных, цьмяных. Яны там, напрыклад, сабіралі на падроздзел, который не існуе, 200 000 евро. Короче, сябры, і самае прыкольнае, што гэтую арганізацыю узначальваюць папы. Ну, то бок, я как бы не папы, там же святар літоўскі нейкі, і наш, который пастаянна ходзіць на Еўрарадзіо, не памятаю, як яго, выступаюць яны частенька. Не. Александр там нейкі у акулярах, такі типа продвинуты поп. Ось. Ну, давай тады, да, пачытаем каментары, сябры. Так. Зараз я паднаўлю тут. Дзякуй, што пішаце. 70 чалавек нас глядзіць. Усім добрага вечара, усім добрага настроя. Ксюш, ты бачыш каментары ці не бачыш? Бачу. Ага, бачыш. Все, А што, окей, я таксама у цябе не бачу. бачна? Я так само бачу, Раймонд просягивает телефонное право. Вот не смотрю эту агентуру принципиально. Нет, Серега заставляет. Совести у вас нет. Сергей и Ксюша, добрый вечер. Ксюшу слышно. Так, это мы читали. Раймонду и братья нужен президент-марионетка. Ну, я не то, что президент. Им просто нужно сидеть на грантах всем, чтобы нормально жить. Вось у чым справа. Гэта як бы такое, ну, самое, ну, прымальнае тлумачэнне. Раймонд повестку уводит в сторону после последних фейлов. Да, Ксюш, я что-то не вижу, что там дальше идет. Посмотри, пожалуйста, после последних фейлов. Могу пасля А, освобождения вот, все, сына знайшоў. Складана нам ацалець будзе. Расія ў вайну цягне. Еўрапейскія папулісты санкцыямі ціснуць. Офіс ім ківае, а рэжым усё беларускае нішыць. Да. Зноўку мы на перапуце, на ростанях стаім, да. І сапраўды сітуацыя такая складаная. І што там будзе надалей, цяжка сказаць. Монетизирует беларускасць свалата. Это вы про кого? Так. Я думаю про храмы, может. Так, ну што, это нібыта ўсе каментары. Добра, тады на ўсё мы адказалі. Прывітанне, сябры. Здароў. Это, по-моему, Беласток нам зашёл. Сябры, дарэчы, если вы памятаеце яшчэ там скандалы, якія здарыліся са Светланай Ціхановскай ці з яе атачэннем. Ну, ладно, можете про Тихановского, як ён правы атрымоўваў, не писать, потому что он как бы был не в себе, и она как бы ни при чем в этом конкретном выпадку.
Вот, ну, а мы працягнем, памятаеце, на мінулым тыдні, хто там чытае мой, Facebook, на который можна падпісацца за 5 злотых на месяц. Буду ўдзячны, падтрымайце незалежнага, блогера. Значит, Наста написала, пасля перадачы мінулай, што мала хто так дапамагае КДБ, як Сергей Пятрухін, сорам і ганьба. Хто падтрымлівае нашу ніву, хто ўяўляе, што такое сёння наша ніва, той ведае, куды ідуць грошы. Ну, цікава, да? Такі выпад, ну так, а што гэта таямніца? Пакажыце, калі ласка, ну, калі што з гэтага строіць тайну. Мне там параілі типа там падаць на яе ў суд, сябры, я гэтага рабіць не буду, таму што не лічу яе чымсьці такім сур'ёзным. Гэта проста чалавек, які на беларускай справе зарабляе грошы. Я лічу, што гэта чалавек без сораму, без сумлення, і я ведаю, што яе як пену піўную смое час, і ніхто не будзе помніць. Будуць помніць крышачку, што яна абаронца Машэнскага, што яна рэпосціць павестку Лукашенка ўвесь час. Вось, ніхто ее не помніць. Дарэчы, што з гэтага выйшла, сябры? Выйшла з гэтага вельмі цікавая рэч. Мне напісала жанчына, Тамара Дружыніна, і сказала, што яна мела кантакты ў 2020 годзе з нашай нівай. Праверыць інфармацыю я стал правяраць, калі напісаў Насці. Яна казала, што статьі, артыкулы пра Северынца, што ён прызначаны чалавекам года, і некролог в память о романе Бондаренко, значит, Настя Ровда, с которой она имела дело, брала за это грошы. Вось, і вы бачыце, да? І яшчэ яна мне даслала скрын, который я не буду выставляць, но ён у меня ёсць, дзе шла размова, але пра ганарар казала менавіта гэта Тамара Дружыніна, то есть не Настя, а так. І менавіта таму я Насці і напісаў, каб праверыць інфармацыю. Ось, таму што, ну, насамрэч, я не выключаю, што так могуць сябе весці нашы бізнэсоўцы, асабліва наша ніва, якая там як добрае цялё сасёту там у некаторых, у нескалькіх матак, да? Што і Халезіна там яны падтрымліваюць, і всех бізнесменаў, і всё как бы нормально, і рэпосцяць павестку. Так што я думаю, да, і пра эту Сабаленко пішуць, куды яна лётае. Ну, вось. І я хацеў бы, канешне, каб Настя, ну, пра гэта адказала, но яна прачытала, і адказу няма, і я думаю, ну, нейкім чынам гэтую тэму трэба прабіць. Ты як думаеш, ці маглі яны ўзяць грошы, каб за грошы надрукаваць гэты некролог? Я не зразумела, хто плаціў. Плаціла та жанчына, Тамара Дружыніна, якая мне пісала. У мяне ёсць как бы там скрыны, што типа скрын адзін ёсць, где видно там тэмы ліста, і там некаторыя словы бачна. І как бы гэта все выглядае вельмі праўдападобна. Я там не буду сцвярджаць, но жанчына вельмі пераканаўча кажа, што 3 ці 4 артыкула яны заказвалі пра Беларусь, беларускасць, і Наста брала з іх грошы. І сказала, што калі Я Наста... не сумняюся, што ў іх ёсць артыкул за грошы. Гэта ўвогуле, я думаю, што не адзіны выпадак і не адзінае СМІ, якое так робіць. Вось, але ж трэба пісаць, што гэта рэкламная інтэграцыя. Але ж пра некролог, вот гэта не... Не, ну там, Ну, так, слухайце. Ксюш, там увесь той прикол у тым, што другі был артыкул, што Павлу Северынцу дали, значит, человека года, когда он сидел в тюрьме, и яна за это тоже там платила, каб гэтая навіна выйшла. І менавіта такія навіны. Я понимаю, что когда Машэнскі платит ім, каб яны рэкламавалі ягоныя сыркі, понятно, ну, понятно, но калі справа ідзе пра рэвалюцыю, пра нейкія ідэалы, і калі, ну, не дай бог, яны так рабілі, я спадзяюся ўсё ж такі, што гэта не так, но мне цяжка ў гэта уверыць, то ось как бы такая вось ёсць тэма. І жанчына сказала, што калі Наста адкажа, то у ёй есть квитанцыя, ну, короче, платёжкі, всё есть,
я говорю, я этого не стверджаю, я просто кажу, что адбываецца, і я лічу, што пытанне такое, ну, даволі слушнае. Ну, цікава пачуць адказ Насты, думаю. Але ж калі гэта праўда, то ў мяне словы закончыліся. І всё. Ну, тогда едем дальше. Дальше твой дружок Беспалов издевается в открытую над Сережиком Тихановским. Пишет, вот Так, так это поворот. Почти год назад Сергей Тихановский не позволил Светлане Тихановской дать интервью этому журналисту CNN, а сегодня уже сам охотно дает ему интервью. Час лечить. гэта вельмі цікава, як Беспалаў топіць мужа сваёй начальніцы. Як гэта магчыма ўвогуле, М, каб вось чалавек, які, я думаю, што з іх пункту погляду неяк асупіўся, ён зараз можа павінен за гэта адказваць, і вось нават праз год яны паказваюць яму Сергею, дзе яго сапраўднае месца. То не ён галоўны, а ён зараз муж Тихановскай, а не яна яго жонка. Вось гэта Не. неяк гуць і неяк мярзотна мне. Да, і што такі зашквараны блогер, як Беспалаў, можа аб гэтым пісаць, і ну наверняка я думаю, што там гэта ён альбо разумее, што яму за гэта нічога не будзе ад карміліцы, ад той рукі, якая яго корміць. Ну таму што, ну як бы то ні было, ўсё ж такі гэта там бацька яе дзяцей, калі какой-то там заштатны блогер Беспалаў, Конечно. які на карыці сядзіць, і які там зашкварыўся знаёмствамі з гэтым, которого за наркотики посадили, гусара, который с машинами там у гэтым скандале. О, дарэчы, скандал, да, как там Шляхтец и Беспалов займались продажами автомобилей у Россию. Вось, у абыход санкций. Это было расследование тура. Он все кажа, что типа это все бздуры, что это все провокация, но наши ж СМИ не задавали ему пытанняў по гэтаму поводу, не разбомбили тура, который працуе за грошы на Лукашэнку і працуе сумленна, таму што ён частка моцнай прапаганды, у адрозненне ад таго ж Беспалова. Вось. І дзе тут барацьба Беспалова? Он пишет з рэжымам. Вось. Сярожыка, бацьку рэвалюцыйнага движа топіць. Ксюша, чё ты так молчишь увесь час? У тебя нешта здарылася ці што? Не-не-не, я просто сегодня некая Варина, у нас жарко очень. Жарко. Так, Я мы... про Беспалова просто кажу, что гэта не дзіўна, что гэта з узгаднення з Тихановскай зроблена, а гэта ж сапраўды бацька яе дзяцей, і неяк гэта выглядае. Так вы уже разведитесь тады. Странно для мяне. Не, яны не разведутся. Яны не разведутся. І, кстати, Гэта вельмі дрэнна для іміджу. Так. спадар Лябедзька. А вось вам яшчэ адзін скандал. А на якія грошы Сярожык жыве ў Амерыке? Тут людзі пішуць, што ён у Санта-Моніку купіў квартэрку і там з дзеткамі сваімі жыве, вучыць англійскую. На якія грошы? Можа, донары далі? Можа, у мяне ёсць пытанне да нашых гледачоў. Можа, нехта з США ведае, як паглядзець, можа, нават на яго імя яно было приобретено. І наколькі я ведаю, што усе базы даных у США неяк можна паглядзець, калі мы ведаем імя, ведаем месца, таму можа нехта можа правесці міні-даследаванне, што зрабілася. Вось, гэта вельмі цікава. У Каліфорніі ўвогуле гэта самы дарагі штат. Вось, калі гэта праўда, то ў мяне шмат пытанняў. Было б цікава даведацца дакладна. Вось. Але вось хто кажа про тое, што у іх быў домик у Санта-Монікі куплен, вельмі цікава было б нейкія пруфы пабачыць.
Да, Ну, вось сябры, такая. дайце, калі ласка. Мне, дарэчы, Сярожык напісаў, это, может, не Сярожык, канешне, там у комментах. Короче, у меня был видос, где я, рилс, где я его запрашал памятаешь, когда он меня назвал "Как тебе не соромно"? И я его, Так, я типа, памятаю гэта, так. запросил: "Приезжай ко мне, я покажу табе, як жыве блогер пратэста", да. Вось, і ён чамусьці толькі зараз гэта, типа, нібыта ўбачыў, ну і піша, што я прыеду. Я кажу: "Прыязджай там, ну, может быть, поразмаўляем". Но это страна для жизни, понимаешь, да? То есть я не ведаю, ён гэта ці не ён. Вось. Але Ну да, пусть прыязджаюць, пусть. цікава, да, было б з ім, паразмаўляць. Вот пишут, тур тоже за зарплату працуе, дзе тут сумленне. Справа ў тым, што я памятаю, што Азаронак недзе казаў, што ён атрымоўвае там $1500 за месяц працы. Вось. У нас жа ж дзе гэтыя все расходнікі? Сколькі, напрыклад, атрымоўвае Наста? 3400 у них средний заработок, да? А там Наста скинула, посмотрите, там типа у литовской этой РТЛ или как, 3800. Там працует 186 человек, у Насты працуе там 17. Ну, и она параўноўвае себе з літоўскім СМІ, которая існуе, которая атрымоўвае за рэкламу грошы, за платныя аб'явы, да, за размяшчэнне там інфармацыі пра бізнесменаў літоўскіх. Ну, напрыклад, ну, то бок, ну, тут зразумела ўсё. Дарэчы, на Эль Паís я вось глядзеў, іспанскі такі, ну, вялікая сродак масавай інфармацыі, там радавы журналіст атрымоўвае ад 200-2900 сярэдні такі заробак, а ў них 3400, да, это брута, і там тэж таксама брута. То бок, ну, не трэба путаць такія рэчы. Ось. І мы ж кажам пра работу журналістаў, якія ствараюць артыкулы, а не перадрукоўваюць з белту, як нашы СМІ, уключаючы і «Зеркало». Вось. Ну, пра нашу Ніву там. Дарэчы, Ксюш, я так разумею, што мы дарма выбачаліся, таму што все-таки мне ўсе пішуць, што наша Ніва гэта не СМІ, короче. Ты не вникнул, чувак, ты облажался опять, ты зря извинялся, и эту жанчыну свою заставил выбачаться. Мы можем 2 разы Не трэба, давай извиниться. уже Мы не ж будем, не... не будем. Мне все роўна, как бы, хто яны. Мне таксама ўсё роўна. Я ведаю, што яны Калі не СМІ, СМІ. тады яшчэ лягчэй. Калі не СМІ, то можна толькі паржаць над гэтым. А ўвогуле, я наколькі ведаю, у Deutsche Welle, калі памятаю, можа, рускаязычным выданні, але ж зарплаты там не больш за 3000 брутта само самой. Ось. Там, а это Deutsche Welle, гэта не наша Ніва, нейкая местачковая. І Ну там да. у Deutsche Welle, калі ты працуеш, ты не ананім. Там цікава. І ўвогуле 3400 для Літвы, гэта вельмі. Анонім. Да это вельмі вялікія грошы для Літвы. Літоўцы столькі, ну, не зарабляюць. І мы ж Не разумеем, што это зарабляюць? сярэдняе. Не. Сярэдняе. А Гэта нават не проста не сярэдняе, гэта вельмі далёка ад сярэдняй. Так, Лахвич, кстати, говорит, что некий Петрухин односторонне подает информацию, не перепроверяет факты. Сябры, ладно, я думал попозже сказать про это. Якія факты я павінен правяраць? Значыць, калі Лахвиш сказаў, што сябры, мы решили вопрос, потиснули один одному руки с Геной Батулиным, навошта мне лезть? И он сказал, что никаких комментароў даваць не будзе. Ну, я як нормальны чалавек, я не лезу ў душу. Таму калі б ён гэта не сказал, я, вядома, бы да яго звярнуўся, потому что, ну, да яго нармалёва ставіўся. Больш таго, я вам скажу, што я размаўляў з Генай, з Батуліным, і Гена мне сказал, што ніякога гвалта не было. Тое, што зараз кажа спадар Наўковіч, окей, я ему написал, и он сказал, что у нас с ним будет эфир, только нам трэба дамовіцца. Все. Я сумленна раблю сваю працу. Для мяне няма, напрыклад, там Гены, няма Наўковіча. Галоўнае, гэта праўда. Я не буду казаць у бок Гены, таму што я яго паважаю. Я таксама паважаю і Наўковіча. Ну, разумееце. І да гэтай гісторыі яны былі, ну, не скажу, што нараўне, таму што я з Генай больш кантактую.
Ну, але то, што я з ім не кантактую, гэта не значыць, што я стану на яго бок, таму што то, што зараз распавёў, значыць, Лахвіч, вы разумееце, што калі гэта, які гэта ўдар па іміджу, калі гэта праўда, па іміджу беларускіх ваяроў. Хто захоча туды ісці з новабранцаў, хто гэта пабачыць, што адзін кажа, што яго хацелі згвалтаваць, ну, это ж вообще, ну, трэшак. І таксама памятаеце, што трэба разгаварваць з Александром, я падрыхтую яму пытанні, я думаю, што мы ўсё высветлім, бо словы гэта словы, доказы гэта доказы. Вось, так што я спадзяюся, што ў нас будзе з ім размова і, ну, трэба гэта высветліць, таму што калі такія выпадкі ёсць у нашых узброеных, значыць, у нашых ваяроў, то пра гэта павінны ведаць. І калі яго Батулін пабрыў, пагаліў, як ён кажа, з ваўкалакам, пра гэта павінны ўсе ведаць, таму што гэта недапушчальна. Но то, што ён сказаў, гэта не значыць, што так яно і было насамрэч. Пакуль гэта толькі словы і калі гэта было, я згодна ўвогуле, што калі гэта было так, як распавёў Лахвіч, што Ну гэта вот тут жах і пишут, гэта что ты ожидал от Гены, чтобы он признался? Да я ничего не ожидал. Я просто ему сказал, что если ты это сделал, ну это просто гомон, и ну я не могу с таким как бы человеком, ну, продолжать такое общение, какое у нас есть, потому что это непримальное. Ну и то, там не было того, что рассказывал Лахвич. Там я просто у него спрашивал, вы его заставили, в смысле физически? Вот это мне было. А про это я даже и подумать не мог. То, что поэтому мне все Я равно. чакаю на каментары ад Урбановича і Батуліна, таму што ну окей, нават калі Батулін можа Гена ён больш такі эмацыйны, то мне падаецца Урбанович, ну неяк гэта не мачыцца яго партрэт вось з гэтымі дзеяннямі. І вось я згодна, калі гэта праўда, я згодна з Лахвічам, што ну набілі бы морду. Вось, ну, нават гэта неяк больш па-мужскі, чым казаць пра гвалт. Гвалт гэта непрыемна неяк прасі, господі. Не, Вось, ну про такі гвалт, які ён казаў, я яго нават не магу уявіць, разумееш, чтобы я ну, не магу уявіць, таму я не разумею. Я спытала некаторых людзей, што яны думаюць на гэты конт, і тых, хто з Украіны, яны кажуць, што а мы не ведаем, мы там не былі. Вось. І я разумею, што гэта вайна. Я разумею, што падчас вайны здараецца ўсякае, што там няма беленькіх коцікаў добрых і у белых носочках на лавачках ніхто не стаіць, што гэта вайна, што гэта жах, што там людзі з ПТСР усе, што там людзі могуць і гвалт учыняць, і гэта частка таго, праз што яны праходзяць. Але ж вось калі гэта мы не ведаем увогуле, у чым прычына іх канфлікту, таму што толькі абараняць Жэрара, на мой погляд, гэта неяк мелка. І калі я не ведаю, можа Лахвіч у чым вінен перад Генай, мы нічога не ведаем. Давай дачакаемся размовы і все тады высветлім. Просто таксама пытанне, а чаму Лахвіч не зрабіў гэта на наступны дзень, а зрабіў толькі там, ну, напрыклад, праз месяц. То есть тогда па свежаму следу ён можа сказаць, што гэта для яго быў вялікі жах, таму тут я не магу яго казаць, што гэта неяк не магу абвінавачваць у тым, што ён позна зрабіў гэта відэо, таму што чалавек... А я не абвінавачваю, я задаю пытанне, таму што, напрыклад, псіхалагічны ціск ён такі. Але ж вось мне не падабаецца гісторыя тым, што на дзяўчыну злавіць, гэта неяк вось, калі гэта праўда, гэта неяк не па-мужскі.
Хотелось бы напрямую. некий комментар от Гены и от Дениса Ну, ты не пачуць. забывай, што яны же ўсё гэта, я так думаю, і я з Генай размаўляў, яны ж усё гэта робяць праз кіраўніцтва, то бок, ну, праз кіраўніцтва. І напрыклад, у войску ёсць такі там суд афіцэраў, да. Ну, они не афіцэры, но тым не менш. Ну, так прынята было заўсёды. Я так думаю, што гэта можна было вырашыць там на ўзроўні подроздзела. Ладно, Ксюш, проехали, тому что лепш я з ім паразмаўляем, і тады будзем знаць. Шаноўнае Так, спадарства, вельмі чакаю э, анонс. Так. да, значит, поэтому приурочилось так, получается, к тут таки к веселому празднику, очень невеселая как бы тема. Я ее Можно продолжаю. почитать комментарии, я думаю. Я ж читаю комментары. А, ну, Я ж все читал. ага. Я все Я прочитал, бачу, что не знал, что их... а про то, Мгм. что Гена какие-то здания отжимал, волонтерку Теслу, я, ну это словы, то, что там тоже, короче, давайте, вот когда будет, составлю пытание конкретно по всему, Калі чтобы, ёсць нейкія пруфы пра тое, што Гена аджымаў, так дасылайце Сергею ці мне, мы разглядзім, да. правядзем Да, если вы расследаванне, зна можа і если нейкія. да, если вы знаете про Гену, что он что-то отжимал, делал какие-то неблаговидные поступки, присылайте доказы, и зададим ему вопросы. Если он не захочет публично, но я все равно ему задам вопросы. Вы досылайте, никаких проблем. Про любого человека. Вот, сябры, грустная тема, про былых палітвязней. Сябры, калі я говорю былыя палітвязні, я заўсёды маю пад увагай іншыя ўразлівыя групы, но канкрэтна зараз это касаецца палітвязняў. Палітвязняў, якім паабяцалі лекаванне, праігнаравалі, утвердили, разогнали эти байхелпы, которые себе, я думаю, их не зря же Байхелп и Байсол отлучили от Международного гуманитарного фонда. Значит, 5 человек, в том числе и я, мы написали открытый зворот об гэтых фактах. Потому что, ну, не может так быть, да, что пачалі жуку лечить зубы, значит, потом в процессе лечения стали у его требовать, вернее, просить, чтобы он подписал наперед, что ему оказали допомогу. Он не подписал. Вот. Он сейчас ходит с какими-то железяками вместо зубов. Ему частично поремонтировали. У него там сложный кейс. Потом, значит, Быхов, сори, он лечил зубы с панамедикой. У меня там есть масса матэрыяла. Яны показали мне, как с ними там было, так сам они долечили. Про Кравчука просто гомон, да, там типа тоже голову ему крутили, потом отказали. Шувалов из Вильнюса тоже был у меня на эфире. Короче, у каждого есть кейс. Это пока что открытое письмо. И это письмо на английском языке мы разошлем всем евродепутатам, всем, кому нужно. И будем это пытание вентилировать, потому что, ну, так нельзя. Тут просили, чтобы ты собаку показала. Вот, показывай. Да, я показала собаку. Вот, Икс. у меня на "Фейсбуке", сябры, это есть, значит, вопросы к тем, кто дает деньги. То есть я думаю, что это, ну, постараюсь, чтобы это дошло до самой там фон дер Ляйен, которая так любит Светлану Тихановскую, наш белорусский протест, которая знает, что деньги выделяются. Не знаю, знает ли фон дер Ляйен Урсула, что никаких справоздач нет, что деньги уплывают в неизвестном направлении. Это проверить никак нельзя, что есть такие Левончики, есть Андрей Дикпиковичи, есть масса инших людей, которые жрут паэлью в Мексике, курят сигары на Майорке, и все у них хорошо. Вот. И сейчас у них тутака, вот, то есть они находят деньги, чтобы туда поехал Кнырович со Свердловым, да. Ну, может быть, они и за свои поехали, но я не думаю. Кнырович свою цену сказал, 5000 за месяц за революцию, если хотите, чтобы я там был.
Вот. Свердлов любитель квизов, да, поездить по городам, поподнимать вопросы за какие-нибудь там 200, 300, может 400 евро, не знаю. Вот. А на людей уразливых категорий денег нет. Но на праздники, блядь, деньги есть. Ровно об этом я сейчас поднял. И, сябры, если вас политзаключенные таким образом обошли, если вам что-то делали, не доделали, если вам вообще не помогли, хотя вы обращались, пишите мне в личку. Мой Телеграм есть. Пишите мне куда хотите, в Facebook. э, Подпишем английско-мовную версию, и чтобы было больше кейсов, чтобы они смотрели. Это не единичный случай. И я знаю, что многие из вас, уважаемые сидельцы по политике, молчат, потому что либо махнули рукой, либо, ну, забили, потому что боитесь, что вам не помогут в дальнейшем. Они никому не помогут. Для того, чтобы они помогли, нужно быть публичной персоной типа Северинца, типа Детка, пускай там даже с таким шлейфом, тоже скандальным, кстати, шлейфом скандальной истории. Нужно быть просто своим, тогда и чтобы там вместе с ними в унисон петь ихнюю песню о нашей победе. Вот, победы никакой, на жаль, нема. Ксюш, ты очень любишь Координационную Раду, поэтому я вот ставлю любимую твою тему и мою тоже. Круглый стол рыхтует Координаційна Рада, якую обрала, я напомню, 2113 чалавек. Это сябрушкі гэтых чальцоў Координаційнай Рады. І вось яны прапануюць нам размаўляць з рэжымам, з Лукашэнкай. Вось, нацыянальны дыялог. У мяне няма словаў, таму што які нацыянальны дыялог, калі рэжым кажа, што ў іх усё добра, яны не хочуць ні з кім размаўляць увогуле. І выглядае так, што размаўляць хоча адзін бок зараз. Ці як? Як яны гэта ўяўляюць сабе, калі рэжым не прапануе нават дыялог? Я сёння якраз бачыла пост у спадара Паўла Усава, дзе ён казаў пра тое, што у рэжыму ўсё добра. Рэжым не хоча ніякага дыялогу. Вось, таму які круглы стол, якая легітымнасць у гэтай Координаційнай Рады, такі круглы стол. Не, ну слухай, Ксюш, даже пускай бы была, пускай няма легітымнасці, але тут же сэнс у чым, што у дэмсілаў няма аніякай сілы, яны нічога не вырашаюць, яны Канешне. не ўздзейнічаюць таму, што менавіта дэмсілы дазваляюць беларускім фашыстам ездзіць у Еўропу, вучыць тут сваіх дзяцей, прабіваюць візы, прабіваюць ім тут вучобу. Ну, яны ввогуле, ну, смешныя і зусім не страшны. З чаго будзе Лукашенко размаўляць з Латушкай или з гэтым, з Бруханам? Давай послушаем, что яны кажуць на тутакі. То есть, глядите, яны, блядь, тутаку превращают в политику. Вы понимаете? Лукашенко говорит... Там одни и те ж твары, я гляжу. Там Свердлов, там Кнырович выступают. Те ж самые твары, что я бачу на Еврорадио, я гляжу. Прости, господи. До речі, гэта Кавалер Кинг Чарльз Спаниель. Вось. Гэта не я думал, пудель. Ну, давайте послушаем, что вот как на тутаке задвигают политику. Прапануем, добиваетесь вызволения политвязней и спынення рэпрэсій, а Европейскому Союзу, калі Лукашенко грукаецца ў ваши двери, а ён грукаецца ў іх двери, кажам, вы ему отказываете спачатку, распачынай дыялог з беларускім грамадствам і пераходзь да сістэмных зменаў. Вось гэтую падыход мы выклалі Брусселю. І мы спадзяемся, што, конечно, патрэбна кола саюзнікаў, каб у гэтым коле было Францыя, Нямецчына, Польшча, Украіна таксама. Ну і грамадская думка. Да рэчы, я не памятаю, сацыялагічнае пытанне ўжо двойчы рабіліся, і па сацыялагічных апытаннях спачатку, калі яшчэ не было нават інфармацыі пра круглы стол, 25% беларусаў выказалася за, а зараз там до 49 дайшло. Да, 35-40%. Это еще не моя информационная кампания. Я переконаны, большасць белорусов бы хотела бы сесть и домовиться. Большасць беларусаў, мусіць, хацела бы
чтобы яны вярнуліся дамоў. Вось я так думаю. Проста вернуцца дамоў. А хто на гэта працуе? Што проста вернуцца домой? Ніхто не Хто працуе на хто гэтым. Мне паказвае падаецца, мускулы, што сілу? проста гэтыя людзі робяць сябе імёны для таго, чтобы бясконца быць у гэтай павестачцы ўсё. Нікому ні з іх не цікава ніколі паехаць у тую Беларусь. Яна ім нахрен не здалася. Ім вельмі добра рабіць нейкія такія гурткі па інтарэсах, як гэта тутака. Я гляджу, там нейкія 2,5 канцэрты з вельмі непрыгожай, прости господи, музыкай, на мой погляд, Нет, давай не будем. Я Так, лічу, гэта знаешь, маё што? права. Так, Мой конечно, густ, вось. конечно. Але ж там астатняе гэта нейкія палітызаваныя увогуле самапрэзентацыі. Я не магу гэта назваць нават нейкімі выступамі. Гэта проста яны кажуць, што яны якабы робяць. Нейкія яны правялі соцапросы. А дзе гэтыя соцапросы пабачыць, як у іх прыняць удзел, як яны робяць выбарку, хто прымае ўдзел у гэтых соцапросах. Так як тут паказваў, вось так яны робяцца за грошы, ці што гэта, аб чым увогуле? Гэтыя людзі, мне падаецца, вельмі адарваныя ад таго, што у Беларусі адбываецца. Вось я не ведаю, чаму ўвогуле мы не кажам пра Беларусь, дарэчы, я магу сказаць яшчэ адзін. У мяне ёсць аргумент да твайго сябра, які здаецца пытаннем, потому что я не ведаю, як жыве зараз Беларусь, потому что я з'ехала амаль 6 гадоў таму з Беларусі, і я не ведаю, як жывуць беларусы ў Беларусі, чаго яны хочуць, чым яны жывуць. У мяне ёсць некаторыя людзі з Беларусі, але не вельмі блізкія, і я не магу казаць ад іх імя. Вось, і я магу казаць толькі пра тых беларусаў, хто бліжэй да мяне і каго я бачу нават па інтэрнэту, але штодзённа. Вось, а беларусы ў Беларусі, яны не могуць так свабодна казаць, як гэтыя людзі, і таму тое, што Лукашенко дрэнны, гэта як казаць, што вада мокрая. Я не буду паўтараць. Ну давай, вот тут большасць беларусам трэба домой, але сведкі трэба збіраць грошы для уцекашоў. Таму сядзіце там для сведкі, пройдзе сведкі і сярожы. Ну да, это уже такая набіўшая аскоміну Не рэч. трэба для уцекачоў, ім трэба, каб людзі сядзелі, таму Ну што я нагадваю, што пра Коўла няма ніякай інфармацыі. Чаму ніхто не пытаецца, што ён павінен быў прыехаць у маі і вызваліць нейкую партыю? Ужо канец іюля, ліпеня. І Мінсерк. ніякай размовы пра наступны візіт Коўла не чутна. І ніхто, нават з журналістаў, не пытаецца, амерыканскі бог, як там справы-то увогуле, будуць ли вызваляць каго-либо. Я толькі бачу, як лічбы навесне зноў ідуць яны ўсё вышэй і вышэй, нават з тымі вызваленнямі, які былі да дня незалежнасці Беларусі. Ну вот, хорошие комменты тут идут. Не дойдет до Фондерляйна это обращение, только если под дверь подкинуть. И вот хороший от Клим Серга актуальная. Ну, то есть это Клим Серга, это известно, понятно. Эта схема распила на помощи, выделенные или собранные средства прогоняют через нужные структуры вплоть до зубных кабинетов. Помощи окажут на рубль, спишут 10. Именно так. Вот у меня есть такой кейс. Но этот кейс мне не разрешает публиковать, и я не могу этого делать. Но там про пана медика, которая, кстати, подала в суд на одного белоруса и хотят от него 100 тысяч, значит, злотых компенсации за то, что он назвал, что они пилят гроши, вот что-то такое. Вот, демсилы не отличаются от режима. Так, диалог с Лукашенко у Пал Палыча. А как же его обещание привести Луку в Гаагу? Ну да, смешно, да.
Я бы не хотела, каб Луку судзілі ў. Я лічу, што ён павінен сядзець у беларускай турме. Пажадана ў нейкай Новаполацкай, ці якая горш за Новаполацку, вось у той. Хай Новополоцкая, глубокая. Латушка глыбокая, хитро вось добрае завернул. месца для яго. Латушка хитро завернул. Предлагает Европе давить на Лукашенко, чтобы он начинал диалог с белорусским громадством. А под белорусским громадством он имеет в виду себя и свои структуры. Абсолютно, абсолютно. Вы зверните увагу. Сидеть Пал Палыч, сидеть Брухан в одном роду на гэтай тутаке, сидит эта внучка Шушкевича, якобы это Настасья Глинник, якая мне гроши не отдала за билеты, когда я ездил на эту координационную раду. Короче, ну просто, и там еще некие люди, я их не знаю, но сидят былые чиновники и распавядаюць нам, как будовать демократию. Вельми, конечно, І унучка, я нагадаю, унучка таго, у каго была улада нават у руках. А што ён з ёй зрабіў? Нічога. Але ж чамусьці у нас Шушкевіч гэта вельмі добры дзеяч Беларусі. Вот чамусьці пазняк дрэнны, а Шушкевіч, земля яму пухам, вельмі добры чалавек. Але ж чамусьці ён нічога не зрабіў, калі у яго была хоць нейкая, але ўлада. Яму было вельмі выгадна. Таму унучка Глинник могла б не казаць, што яна унучка Шушкевіча лішні раз. І вось гэтыя людзі, якія працавалі на Луку па 20 гадоў, як Латушка, 30 увогуле, і як Брухан, вось хай яны едуць у Беларусь як частныя прыватныя асобы і дамаўляюцца з Лукашенко, як вярнуцца толькі ім у исполкомы. Вось. Ну, Так себе. я думаю, что этому ничего не будет никому, ни Дудинскому, ни Брухану, ни этим всем кулешам, если они приедут как своим. Вот тут пишут мне, у Беларуси все добра, лепш за ўсіх краін. Дзякуй, что так ёсць. Лукашенко не дрэнны, ён такі, як ёсць. Ёсць мінусы, але ўсё ж лепшым у суседзяў. Ну, пытанне Ну, нас спорнае. глядзяць і прапаганда таксама, дзякуй за гэта. Гаспадар Тур ці Азаронов, хто гэта? Хто Ну, сёння я на не- дзяжурстве? Не ведаю, гэта літвінка. Не, нет, чакай, ну это может такі просты чалавек типа, но не думаю, что у Беларусі добра, калі узбекі адтуль уцякаюць. Нічога добрага там няма, сябры. Там, дзе... Я бачыла, колькі паступае на медыцынскі факультэт у Віцебску, дзе быў вельмі высокі конкурс калісьці, а зараз там а-ля 3 з 20 мест толькі падаліся. І гэта вельмі сумна, таму што гэта быў некалі прэстыжны універсітэт, а зараз беларусаў некаму будзе лікаваць. І як можа быць у добра ўсё ў краіне, калі у вас медыцына загінаецца? Не А з у тымі отработкамі, якія вас. зараз? Слушай, не у вас, а у нас. У нас. Не дзялі, это у нас все адбываецца. У нашай краіне, куды мы, на жаль, не можам прыехаць. І тут пишут, Пятрухін, вяртайся, мы цябе чакаем. Ну, да. Немагчыма жыць у такой краіне. Я вам шчыра скажу, што пастаянна баішся. Просто ведаеце, калі, напрыклад, до 2020 года Лукашенко ён рабіў выгляд, што працуе закон, дзе-нідзе ён там даваў па галаве мусарам, да? А потым пасля 2020 года ён как бы цалкам паказаў свой твар, і мы ўсе ўбачылі гэту безлітасную сістэму, якая гатова забіваць толькі для таго, каб Лукашенко трымаўся ва ўладзе. Ну, мінусы ёсць, но ён 30 год уже рулит. Ну, это вось і света вось абсалютна вось точно такая. І хапае. Ну, і то вось я уже параўноўваў. Яблочко ад яблынькі. Ну, Ксюш, я вось параўноўваў, да, што Лукашенко ён праводзіць выбары, каб паказаць, што людзі за мяне. А Ціханаўскай дымсілам гэта нават і не трэба. Ім хопіць 2000, вось як гэтая коордынацыйная рада апошняя, я слухаў. Сядзяць пра гэты круглы стол чэшуць. А хто вас упаўнаважыў? Калі гэтыя 2000 вы нелегітымныя, калі гэтыя 2000, значыцца, 100 чалавек, так вы і кажыце, што вось для этих людзей мы будзем весці. Вас хто прасіў? Беларусы, которые, можа, ў сродку Беларусі? Дак яны ведаюць, што вы все мошенники, понимаете? Хто в этой координацыйнай радзе, хто ў гэтых дымсілах там, да? Яны ж гэта Мне ведаюць. цікава, а што ўвогуле спадары Брухан і Латушка
хочуць абмеркаваць на круглым стале. Вось якая іх павестка? Вось цікава было б Ну пачуць. и кто? Да не будет Акрамя Лукашенко вызвалення слушать. палітвязняў, гэтым займаецца амерыканскі бок. Вы, спадары, ніякім чынам да гэтага. А вось якая ваша прапанова? Вось што вы хочаце на этот рэжым? Мне вельмі цікава. Таму што, можа, мне гэта ўвогуле не падыдзе усім маім сябрам, якія ўехалі з Беларусі. Так, ну, Можа, яны каяцца нас прапануюць, што ўсе на каленях запаўзуць у Беларусь, тады можа, гэта яны хочуць абмеркаваць на круглым стале, я не ведаю. да. Ну что, Ксюш, давай, мы 102 человека нас смотрит, сябры, уже 95. Дякую вялікі, што вы с нами. Давай яшчэ, наверное, паглядзім, вельмі моцна выбухнула, значыць, адусюль ляціць, што бедных беларусаў, значыць, гоняць з Еўропы, гоняць з Амерыкі. Я вывел зараз на экран вось гэтыя польскія дадзеныя, да. Як ты сітуацыю гэтую ацэньваеш? Ці праўда гэта, ці не? Наколькі можна верыць, што там пішуць мост, што і Зміцер Казлоў там з амерыканкай размаўляў з беларускай з Амерыкі, што дэтэншылы сабіраюць грошы на адвакатаў у дыаспарах. Чым гэта выклікана? Ну, Амерыка, я б сказала, гэта асобна, таму што Амерыка — гэта іншы свет, там ад Трампа все-таки зависит то, што адбываецца, але ж у Польшчы гэта я не ведаю, можа гэта супадзенне, але ж было вельмі ўсё дрэнна для палітыцікачоў у Літве, а зараз неяк палепшаецца, як мне кажуць, у Літве за статусам абароны, акрамя Дмітра Скінзерава. Вось. Але ж у Польшчы за прошлый месяц, апошні месяц неяк пагоршылася сітуацыя, і мы бачым, што гэта цэны дадзеных, гэта не нейкія вось тыя, што зараз на экране, гэта не нейкія там са СМІ і іншае, гэта з польскага рэсурсу. І мы бачым, што колькасць адказаў стала больш. Можа, гэта выпадкова. Людзі, канешне, уязджаюць, ездзяць у Беларусь, і можа па гэтаму яшчэ, наколькі я ведаю, у Польшчы будзе уводзіцца нейкія дополнительные законы касаемы предваеннага становішча, і будуць разглядаць дадаткова, як абараніцца прэвентыўна ад вайны. Таму, можа, з гэтым павязана, але ж цікава, што офіс там зараз. Можа, я не ведаю, што яны гавораць правительствам, калі кудысьці з'ездзяць, так адразу адказы. І вось паселіліся ў Польшчы адказы. Але ж ёсць іншы бок, які я заўважаю зараз. Неяк шмат у СМІ, можа, яны нарэшце пачалі ўвогуле звяртаць увагу на гэтыя адказы, але ж можа гэта нейкая павестка, што нужно разганяць пра тое, як шмат адказаў, як усім у абароне змаўляюць. Вось я не ведаю, можа, нашы гледачы маюць нейкі пункт гледжання на гэты конт. Значит, я што наконт гэтага думаю, наконт вось гэтай інфармацыі. Я ведаю, што шмат беларусаў, якія маюць статус так не ўходцы, а маюць ВНЖ, там дадатковую абарону. Шмат хто ездзіць да хаты. Палякі гэта бачаць і чысцяць. Я думаю, што гэта менавіта так. Вот я вам шчыра кажу, я не магу паехаць, я не еду. А хтосьці ездзіць, прыехаў, сюды прыехаў. Яны глядзяць на мяжы, ага, штампусікі ёсць, мяжу перасекаў. Ну так калі ты перасекаў мяжу, да едзь там і жыві. А ну і которые кажуць, да бацькоў ездзілі. Ну так понятно, ну ж ездили. Я ж не могу до своей мати поехать, бульбашку ей посадить. Не могу. И поэтому понятно, что чувак реально боится. Ну, реально он в небеспеце.
Вось. І я думаю, што з гэтым шмат звязана. У Амерыкі, напрыклад, шчыра скажу, Зміцер Казлоў, дзякуй табе вялікі за працу. Не паглядзеў я, но абавязкова пагляджу. Не зрабілі дакументы, штосьці прафукалі. Вось і ўсё, да, там прыйшоў Трамп, новая метла па-новаму мяце, а дакументы павінны быць, трэба аб гэтым рупіцца. Вось, потому што гэта не левы там Байден вам, што типа прыязджайце мексіканцы да нас тут. Вось, я лічу, што палітыка, которую праводзіць Трамп, я там не жыву, але ён наводзіць парадак з мігрантамі, таму што мігранты для шмат якіх краін гэта ну не есть гуд, таму што мігранты бываюць розныя, бываюць такія, як Сярожык Пятрухін, які ўжо мае А2 з польскім языком размаўляе і ўсё, ён і мяне ад паляка не адлічыш, таму што я сябе захоўваю вось, а не жыву там, да, у сваёй там, ну, напрыклад, асобным не будую асобную краіну ў краіне. Вось. Так што, неяк так. І тут вот, написали пытанне, а что изменится, для простого человека, если к власти придет Тихановская. Я вам скажу, что Тихановскую и вот этот вот всю эту обойму, да ўлады, дапускаць у Беларусі нельга, таму што вы все зараз убачылі, што яны такія же хлусы, такія же нешчырыя, такія же, нехарошыя людзі, як і гэтая ўлада. Гэта відавочна. Таму такой мы будет адказ ні ў коім разе. Я спадзяюся, што беларусы, якія ў Беларусі, што наш будучы прэзідэнт, ён у Беларусі, таму што ну тут а можа хтосьці ў эміграцыі, но тых, каго вы бачыце зараз, сябры, і гэта ну проста гамон. І я вось хачу ехаць 8-9 на гэтым на свята дэмакратыі і паглядзім, як мяне там сустрэнуць. Я яшчэ не Что зарэгістрыраваўся. для святой Ну, демократы? новая Беларусь. І я хачу там Я. прапанаваць, чтоб калі вы ўжо на нейкі там год пабудуеце сістэму дапамогі ўразлівым групам, калі гэта будзе, калі вы будете справаздачацца, там же Лябедзька заклікваў людзей, прыязджайце, рэгіструйце, создавайте свои ивенты, задавайте пытанні, давайте нешта делать. Вось основополагающие пытанні дэмакратыі это празрыстасць і дапамога уразлівым. Вось гэта то, что отличает человека нормального от коррумпированной системы диктатур. Типа своим все, а остальным по закону. Вот Тихановская и показывает, какая будет демократия при ней. Все непрозрачно, все для своих, а остальным что останется? Идите вы нафиг. Вот. У мяне ёсць увогуле такое непапулярнае, дарэчы, меркаванне наконт таго, што мы ўсе выраслі, напрыклад, як я, нарадзіўшыся ў 91 годзе, выраслі пры дыктатуры. Мы не бачылі увогуле іншага, а нехта, хто нарадзіўся, як, напрыклад, падчас Савецкага Саюзу, не бачылі увогуле хоць трошку нейкай дэмакраты, не бачылі, як нехта нясе адказнасць за сваё злачынства і гэтак далей. І вось людзі ўсе прызвычаіліся да таго, што ўлада гэта вот то, як і выглядае зараз у Лукашенка. І таму нам для таго, каб увогуле прыйсці да нармальнага кіравання, каб у нас былі нейкія добрыя людзі, гэта павінна прайсці, па-першае, шмат часу, гэта відавочна, але ж нам трэба кожнага чалавека, які мае нейкае дачыненне да ўлады, трэба з яго прасіць справаздачу, трэба, каб усё было празрыста, трэба яго прасіць, каб ён працаваў, каб ён рабіў тое, што абяцаў. І вось нам патрэбен грамадскі ціск. Увогуле, вось, калі на нас з табою кажуць, што мы нечым не тым займаемся, я лічу, што гэта вельмі якраз патрэбная з'ява крытыкаваць нават уладу, як гэта робяць, напрыклад, французы. Паглядзіце на французскую і нават на польскую. Зачем далёка навошта хадзіць, калі ёсць польская палітыка. І вось зайдзіце ў нейкія каментары пад відэа польскіх палітыкаў, ці у той же Твіттер, можа, Фейсбук, і як там палякі спрачаюцца, як яны
усіх там паносяць, кажуць, што усе дрэнныя, і гэта здаровы клімат палітычны. Але ж нават тыя, каго ты сам абраў, каго ты сам падтрымліваў учора, гэтых людзей трэба з іх трэсці нешта, таму што калі яны будуць ведаць, што за кожнае іх дзеянне будзе адказнасць, тады яны будуць сябе па-іншаму весці. А калі людзям все сходзіць з рук, то гэтыя людзі, то туды ідуць людзі, якія заранее ведаюць, што з іх нічога не спросяць. І яны такія на расслабоне, калі атрымалі вось кроплю ўлады, яны такія, ну все, я месны Лукашенко. І вось калі ўсе раслі на вось гэтай мадэлі Лукашенко, у кожным з нас трэба, першую чаргу, мне вельмі падабаецца гэты выраз, не ведаю, хто яго ўпершыню сказаў, але трэба бороться перш за ўсё з Лукашенко ўнутры сябе. І трэба неяк змяняць сябе і ціснуць на тых людзей, каго ты абіраеш. Ты гэтага чалавека падтрымліваць, і ты же павінен, як выбаршчык, на гэтага чалавека ціснуць. Таму я і крытыкую Святлану Ціхановскую, я яе падтрымлівала шчыра ў 2020 годзе. А вось да чаго гэта прывяло. Так, Ксюша, это может быть только в идеальном мире, а так при любом политическом строе будут люди, которые выше законов. Я думаю, что об этом Канешне, мы... ідэальнай сістэмы не існуе. Нават у дэмакратычнай Швейцарыі хапае праблем. Везде ёсць свае праблемы, свае хібы. Але ж мы, як грамадства, увогуле уладу трэба падзяліць на вельмі маленькія кусочки, каб у аднаго чалавека не засталося шмат улады. Трэба як носки вы. Як часта вы носки стираеце? Ад таго, што носки пасля 2 дзён, там, не знаю, смярдзяць, яны ж Так, не давай становяцца не плохімі будем про носкамі. носки. Не у Гэта всех, не у толькі всех. азначае, што трэба іх пасціраць. Трэба палітыкаў. Год папрацаваў, пайшоў адсюль. З палітыкамі як з носкамі патрэбна проста. Ксюш, І няма ніякага цудоўнага, не ведаю, рецепта. валтэрнага чалавека, які зможа пабудаваць ідэальную сістэму. Нават зянон пазнік не такі. Трэба добрая сістэма, дзе ўлада не належыць аднаму чалавеку ці адной групе, ці і яна змяняема. І змяняема не ў коле адных і тых жа прыхільнікаў адзін аднаго, а розных груповак. Вось у гэтым сэнс здаровай палітычнай сістэмы. А ідэальна не існуе. Коррупция все равно будет, нават у Швейцарии. Так, все, про носки не будем, про трусы не будем. Ксюш, давай апошняе ось пытанне, хорошая как бы ремарка. Все пришло в тот момент, когда разговор нужно переводить из плоскости вопросов к Тихановским офисам и кабинетам в плоскость вопросов к тем, кто их финансирует. На это вредительство по отношению к белорусам. Сябры, мы неоднократно говорили, что те, кто их финансирует, эти европейские структуры, которые деньги справа, в смысле падаткаплательшчыкаў накіроўваюць на наши дэмсілы, яны усе разам на гэтым зарабляюць. Гэта відавочна, таму што праверыць у Еўропе падобныя рэчы вельмі проста. Вось так, раз і праверыў, но яны гэтага не робяць. І гэта, на мой погляд, сведчыць аб тым, што яны разам у гэтай шчодрай для іх теме. Я дзякую bardzo Оксане Якушек за донат. Всем вам дзякую bardzo за увагу. Ксюша, будем прощаться, а про несовершенство демократии, которая, вядома, ёсць, мы поразмаўляем у наступных наших выпусках. Жыве Беларусь, сябры. Дякую. До побачення. Ксюша, ты будешь прощаться? Ну все, Ксюша не захотела с вами прощаться, но она вам показала свою собаку. Пудель-терьер, да, как она там называлась. Да, завтра, поважаныя сябры, завтра у меня у гостях будзе Александр Малочка, и мы поговорим з ім про профсоюзы Солігорска. Это будет цікавая размова. Ну, и я так думаю. Ну, а пока-пока. Живе Беларусь, слава Украине.
Украинцы, до речі, отлично зараз бомбять, в смысле, эти склады одежды, блин, этой марки, ладно, не Амазон, а конкурентов их забыл, як яна называется. Вось. Ну, а вам, сябры, да пабачэння і, конечно же, Боже, храни Америку. Я не офіцал, я здоровий, всі життя говорить з нами. Камеру включена, круг наперед, і правда в шокі. Замолчать, тихо каша, кричать, целуй меня. Живешь, да. Выдание. Сейчас мне. Кому кричать, ой, свой. Сыпнули камни. Ой, а не мать. Сейчас